Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Больш за 110 ракетаў выпусцілі расійскія вайскоўцы па Украіне. Большую частку з іх атрымалася збіць. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале напісаў прэзідэнт Украіны Уладзімір Зялёнскі. У Киеве у выніку удару пашкоджаны будынак станцыі метро Лук'янаўская. З папярэдніх дадзеных загінулі двое, пацярпелі не менш 28 асобаў. У Львове ракета трапіла ў будынак ліцэю і жылы дом. 22 прылёты зафіксавалі ў Харкаве, там трое забітых. У Адэсе атака прайшлася па жылых дамах. Загінулі двое, яшчэ 15 атрымалі раненні, у тым ліку дзеці. У Дняпры расейцы ударылі па гандлёвым цэнтры і радзільні. Загінулі 5 асобаў, траўмаваныя 20. Роддома нет вообще. Нет роддома. Ад 7 до 12 гадоў калоніі агучылі прысуд у справе карупцыі кіраўніцтва МТЗ і Белазу. На 11 гадоў пазбаўлення волі асудзілі былога першага намесніка гендырэктара Белазу Олега Степука і намесніка гендырэктара МТЗ Сергея Сираценку. Апошнім прызначылі яшчэ і штраф на 92,5 тысячы рублёў. Іншым службоўцам прысудзілі ад 7 до 12 гадоў калоніі, штрафы ад 1000 до 2000 базавых велічыняў. Затрыманні ў гэтай справе адбыліся ў лістападзе 2021-га. Тады пры ператрусах у фігурантаў знайшлі каля 100 тысяч долараў. У Беларусі зарэгістравалі айчынную вакцыну ад COVID-19. Пра гэта паведаміла Міністэрства аховы здароўя. Сёння зрэалізаваны значны для РБ праект, вынікам якога стала стварэнне айчыннай інактываванай цэльнавірыённай вакцыны для медычнай прафілактыкі COVID-19. Беларускую вакцыну ад ковіда пачалі распрацоўваць у сакавіку 2021-га. Лукашенко загадаў тады зрабіць гэта ў самыя кароткія тэрміны і вылучыў з бюджэту на распрацоўкі Мінздароўя і Акадэміі навук 10 мільёнаў рублёў. Сёлета ў жніўні ведамствам далі чарговы загад наладзіць імпартазамяшчэнне замежных вакцынаў ад грыпу ды іншых вірусаў. На прапагандысцкім тэлеканале «Беларусь-1» распавялі пра затрыманне больш 30 жыхароў Новаполацку і Полацку. Усе яны былі звязаныя з чатам роварыстаў. Чат ператварыўся ў супольнасць, у якой выношвалі, абмяркоўвалі планы зрынання дзейнай улады неканстытуцыйным шляхам. З гэтай нагоды праваахоўнымі органамі былі затрыманы больш за 30 асобаў. З 3 затрыманымі запісалі так званае пакаяннае відэа. Гэта Алексей Коробаў, Артём Барсукоў і Мікіта Альянец. Што з імі цяпер, невядома. Увага аматарам прысмакаў. У Беларусі чарговы раз забаранілі салодкай расійскай вытворчасці. У іх складзе знайшлі сінтэтычныя фарбавальнікі і харчовыя дадаткі. Гэтак прыбяруць з паліцы ў марозіва эскімо з заменнікам малочнага атлушчу лакамства калібрі, печыва дзіковінка з двайным начыннем, печыва букетик з тварагом і вішняй, жавальны зефір кішоў, а таксама кандытарскія вырабы Мервелі. У апошнім прадукце харчовы кансервант дыаксід серы Э220 перавышае дапушчальную колькасць удвая. Праект «Вашы грошы» падлічыў, колькі сёлета будзе каштаваць навагодні стол сярэднестатыстычнага беларуса. У параўнанні з мінулым годам падаражэнне склала прыкладна 3 рублі. Гэтак на звычайны набор страву давядзецца выдаткаваць 96 рублёў 51 капейку. Гэтага хопіць на 2 гатункі каўбасы, курыцу, канапкі з чырвонаю ікрою, мандарыны і апельсіны, шампанскае, салаты аліўе, мімоза і селядзец пад шубаю. Не зачыняюцца дзверы і ржавы смеццеправод, цячэ падвал. У такім выглядзе пасля капітальнага рамонту здалі дом на вуліцы Сацыялістычнай у Слуцку. У Купалаўскім тэатры адбылася прэм'ера. Спектакль «Азоры тут ціхія» паводле аднайменнага твору Барыса Васильева паставіў расійскі рэжысёр Дмітрый Акімаў. Палову галоўных роляў выконваюць выпускніцы расійскіх тэатральных установаў. Мова спектаклю расійская. Што не дзіўна, сёлета ў рэпертуары нацыянальнага тэатру імя Купалы з 15 дзейных пастановак толькі 3 ідзе па-беларуску. Гэта «Вечар» і «Чорная пана Нясвіжу» паводле драматургіі Алексея Дудара і «Паўлінка» паводле п'есы Янкі Купалы. Апошні незалежны літаратурны часопіс «Дзеяслоў» заявіў, што спыняе сваю працу. За больш чым 20 гадоў яго існавання выйшла 127 нумароў, у якіх друкаваліся творы сучасных беларускіх і замежных аўтараў. Рэдактары часопісу маюць спадзеў, што атрымаецца захаваць выданне ў фармаце нерэгулярнага альманаху. Каманда Светланы Ціхановскай апублікавала тызер навагодняга звароту дэмакратычныя лідаркі.
Самое выступление покажут 31 снежня о 23:50 на официальном YouTube-канале Тихановской. Видела, как опять курс доллара вырос. Сколько же он будет стоить в следующем году? Знову черги на межі. Батьки вже 21 спробують виїхати. Мне у пашпорта сторонки скончиваются. На гэтым я з вами развітваюся. Дзякуй вам вялікі за тое, што былі з намі. Усяго вам добрага і беражыце сябе. Да сустрэчы ў наступным годзе.